выходзіць на выбары ўсёй сям'ёй адразу некалькімі пакаленнямі, добрая традыцыя гродзенскіх выбаршчыкаў, якую актыўна падтрымлівае абласная арганізацыя Беларускага саюза жанчын. Менавіта таму ў перыяд датэрміновага і ў асноўны дзень галасавання 17 лістапада на выбарчых участках рэгіёна арганізавана правядзенне акцыі «Галасуем усёй сям'ёй». Участие в социально значимом любом деле для членов семьи это хорошее дело, оно объединяет. А когда это политическое участие, здесь очень важен пример самих родителей, которые формируют в своих детях, наверное, гражданскую позицию, ответственность, причастность к судьбе своей малой и большой родины. Поэтому активистки нашего женского движения призывают бабушек и дедушек, папы, мам, их детей и внуков прийти все вместе на выборы, отдать свой замечательный голос в поддержку того или иного кандидата, то есть проголосовать за будущее нашей страны. Акцыю «Галасуем усёй сям'ёй», якая стартавала ў першы дзень датэрміновага галасавання на Зельвіншыне, падхапілі ў Шчучынскім, Смаргонскім і Гродзенскім раёнах. А цягам выбарчага тыдня вітаць прыхільнікаў традыцыі сямейнага выхаду на ўчасткі будуць ва ўсіх без выключэння кутках Прынёманскага краю. Для самых дружных сем'яў выбаршчыкаў запланаваны сюрпрызы, як падчас датэрміновага, так і ў асноўны дзень выбараў. У нас есть уникальный символ – это белые голубые шары, которые символизируют процветание, стабильность, мир. И мы их вручаем самым маленьким участникам нашей акции, которые станут со временем настоящими избирателями. А календари, листовки для состоявшихся избирателей. Я думаю, что день выборов не станет исключением для проведения акции, потому что активистки женского движения нашей Гродненщины намеревают поощрить самые активные семьи, для которых 17 ноября 2019 года станет хорошим семейным праздником. Дзякуючы акцыі «Галасуем усёй сям'ёй» участкі Гродзеншчыны сталі месцам, дзе кожны зможа не толькі рэалізаваць сваё выбарчае права, але і прыемна правесці час сям'ёй. Так непасрэдна 17 лістапада будуць працаваць буфеты, святочнасць моманту нададуць і выступленні артыстаў і калектываў. А яшчэ на участках рэгіёна будзе арганізавана дзіцячая выстава творчых работ. Маленькія грамадзяне ў імпрызаваных мастацкіх майстэрнях змогуць намаляваць сваё бачанне важнай палітычнай кампаніі 2019 года. Усе работы размесяць на тэматычнай экспазіцыі, арганізаванай ля участкаў.